Лукашенко гуляе ў смяротную гульню. Праверка гатоўнасці ядравай зброі ў Беларусі рэальная ці гэта ашуканства. Пра гэта мы сёння паговорым у прасвеце. З вами Сергей Пеляса. Вітаю вас на Белсаце і запрашаю. Пачнем мы ад таго, чаму Александр Лукашенко перастаў браць з сабой у замежныя паездкі малодшага сына Мікалая. Са мною у студыі Улад Кобец, дырэктар аналітычнага цэнтру iSense. Улад, перад тым, як мы перайдзем да нашай галоўнай тэмы ядравай зброі ў Беларусі, ёсць яна ці няма, што там за праверка адбываецца, я хацеў цябе вось пра што запытаць. Лукашенка ў Азербайджане, так? І кідаецца ў вочы, што гэта адзін з ягоных чарговых замежных візітаў, дзе няма Мікалая Лукашэнкі, няма Колі. На твою думку, што адбываецца, куды дзеўся Коля, чаму Лукашенка старэйшы яго не бярэ з сабою ў замежныя паездкі? Ну і шпіц кудысьці дзеўся таксама. Дарэчы, шпіц таксама. Ну, у Маскве ён быў са шпіцам. Ну, калі без жарту, то ну, усе заўважылі, што Колі даўно няма і таксама няма пацверджанай інфармацыі, чаму яго няма. Можа быць, гэта прыкмета часу. І мы бачым, што шмат чаго змяняецца з улікам гэтых ядзерных навучэнняў і з улікам той прапаганды, которую адпраўляецца на захад. Таксама, напрыклад, з пытанняў бяспекі мог не ўзяць з сабой сына, чтобы... То бок Александр можа пабойвацца браць яго з сабой за мяжу. Альбо паказвае такім чынам, то бок дае таксама частка ІПСО дае сігнал, што Колі няма побач, таму што рыхтуецца нешта сур'ёзнае. Але Азербайджан это не зразумелае месца маршрута, таму што Азербайджан на сёння з'яўляецца адным з важных каналаў для рэжыму Лукашэнкі па абыходу санкцый. Вось яны там размаўлялі за закрытымі дзвярыма. То есть нават ані Аліеў, ані Лукашенка не звярнуліся да журналістаў, да тэлекамераў. Гэта звычайная практыка, калі першая частка пару хвілінаў адкрытая. А потым прэс-служба Лукашэнкі крыху прыадкрыла і сказала, што вось там гаворка шла пра удзел Беларусі ў аднаўленні вось гэтых вернутых тэрыторый Карабах і вакол яго, да? Ці гэта рэальная мэта ягонага візіту, плюс гэта выстава аграрная, ці гэта хутчэй прыкрыўка, а насамрэч там хутчэй нейкія брудныя інтарэсы, справы звязаныя з тым, што Азербайджан знаходзіцца ў такім месцы цікавым, да? І гэта такі калідор паміж Азіяй і Еўропай. Ну, калі рыхтуюцца такія візіты, то натуральна, што вакол візіта вельмі шмат чаго адбываецца і вырашаюцца і другасныя пытанні, і тое, пра што яны маглі сказаць, яны сказалі. Сказалі пра забудову тэрыторыі, гэта тое, што Лукашенка і пра Украіну думаў, калі вайна пайшла так, як планаваў Пуцін, то гэта вялікая тэрыторыя для там будаўніцтва, да розных рэчаў. Таму адкрытую інфармацыю не далі, але характар закрытых сустрэч сам па сабе гаворыць пра тое, што размаўлялася пра нешта іншае. І ну, цалкам магчыма, і напэўна размова ішла зусім пра іншыя рэчы. І тое, што Азербайджан ёсць адной з галоўных краінаў, праз які ідуць каналы па абыходу санкцый, это значыць грошы для рэжыма, то напэўна там вельмі шмат было увагі менавіта гэтаму надзелена. Так, Улад, ну гэта не наша не галоўная тэма, наша галоўная тэма гэта пытанне ядравай зброі і тая праверка, якая пачалася ў Беларусі. І на пачатак кароткае пытанне, потым паглядзім сюжэт. Вось у каментары твайго цэнтра iSense для парталу Рэформ прагучала, што вось праверка тактычнай ядравай зброі ў Беларусі гэта інфармацыйна-псіхалагічная спецаперацыя. То есть гэта па сутнасці несапраўдная праверка. То бок што, праверкі зусім няма? Ну, па-першае, яны адразу зрабілі выгляд, што гэта ініцыятыва Лукашенка, который вырашыў далучыцца да праверкі ў Расіі. Насамрэч, наша думка такая, што это ўсё было спланавана. Акурат 3 падзеі, которые в адзін час зліліся, гэта інаўгурацыя Пуціна ў Маскве, гэта парад перамогі і фактычна ўжо задэклараваная аперацыя па атацы ў Украіне, так, наступ в Украіне. Таму все это было запланавана і было абвешчана, і мы толькі сочым за тым, што ці сапраўды
Гэта праверка датычылася выкарыстання тактычнай ядзернай зброі. Па-першае, ніякай зброі ніхто не бачыў, нічога там не перанасілася і кантакту з цяў не было. Мы бачылі два Су-25, которые там летали. Это дагукавыя самолеты, которые скидывают... Да іх не было на відэо прычэпленых бомбаў. Ну, так, нават ніякіх балванак не было. Няма за што воку зачепіцца. І таму гэта выглядала... Больш за того, гэта ж не першае вучэнне ў Беларусі. У 2023 годзе таксама былі вучэнні, которые былі звязаныя з тэмай ядзернай зброі. Таму тых мэтаў, которые яны, напэўна, хацелі дасягнуць, пасылаючы месседж на захад, яны не дасяглі. Працягнем гэтую тэму, а каб лепей увесці у тэматыку, я прапаную паглядзець наш сюжэт. Перад тым, як працягнем нашу размову, паглядзім сюжэт вось на тэму так званай праверкі выкарыстання ці праверкі тактычнай ядравай зброі ў Беларусі. Адбылася раптоўная сінхранізацыя. Путін з Лукашэнкам правялі разам палову ночы, пасля чаго абвесцілі пра агульныя ядравыя вучэнні. Это не применение, это учение. Это тренировка, поскольку на территории Беларуси размещено нестратегическое ядерное оружие, то мы в этот раз предложили нашим друзьям, союзникам, да и президент Беларуси об этом просил, принять участие в одном из этапов этого учения. Гэтак званы прэзідэнт Беларусі амаль усю размову стаяў моўчкі і амаль не ўсоўваўся ў тэлекамеру. Куды больш пра маскоўскі месседж распавёў ужо пасля вяртання ў Менск. В последнее время, как никогда при нашей с вами жизни, мы никогда так не подходили близко к порогу ядерной войны. Вучыцца расійскія і беларускія вайскоўцы будуць у 3 этапы. Апошнія далучыліся на другім. За некалькі дзён да гэтага Лукашенко абвесціў буйную праверку тактычнай ядравай зброі, то бок той самай расійскай. В рамках этого мероприятия осуществлено перебазирование части сил и средств авиации на запасной аэродром. В последующем с перебазированием технического состава мы приступим к вопросам отработки, подготовки к применению нестратегического ядерного оружия. Да наступнага ўзроўню Гулевіч не дайшоў. 10 траўня Лукашенко адправіў яго ў адстаўку. У Крамлі ў гэтыя дні свой пост пакідаў ужо былы міністр абароны Сергей Шайгу. Лукашэнкаўскі хрэнін пакуль трымаецца і рапартуе пра паспяховую праверку ядравай тактыкі. Сёння даручылі распараджэнне ад галоўнакамандуючага ўзброенымі сіламі Беларусі правесці раптоўнае правяранне сілаў і сродкаў носьбітаў нестратэгічнай ядравай зброі. У гатовасць да выканання заданняў паводле прызначэння прыводзіцца дывізіён аператыўна-тактычнага комплексу «Іскандер» і эскадрылля самалётаў Су-25. Правяранне правядуць згодна з рэгламентам часу, усталяваным галоўнакамандуючым. Правераць увесь комплекс захадаў ад планавання, рыхтавання і ўжывання ўдараў тактычнымі ядравымі боепрыпасамі. У Крамлі заяўляюць, гэта адказ на нібыта гатовасць захаду накіраваць сваіх жаўнераў ва Украіну. Очевидно, что речь идет, естественно, и о заявлении господина Макрона, и о заявлениях британских представителей. Вы знаете, к ним еще добавился и представитель Сената США, если я не ошибаюсь, которые, собственно, говорили о готовности и даже намерении отправить вооруженные контингенты на Украіну. Ядравы шантаж саюзнай дзяржавы на захадзе заўважылі яшчэ на этапе выказвання Лукашэнкі падчас гэтых званага ўсебеларускага народнага сходу. Заява імгненна разышлася па сусветных СМИ. Любое неосторожное слово, движение может начаться открытое вооруженное противостояние вплоть до применения ядерного оружия. И если ситуация сложится угрожающая, прежде всего, чего они хотят для внутренней ситуации в России, Россия применит весь арсенал, которым она обладает. Падавалася б навошта на беларускім, як яго называе сам Лукашенко, вечае казаць пра тое, што будзе рабіць Расія. Таму што мэта Лукашэнкі данесці пра крамлёўскі наратыў.
Но про тактычную ядравую зброю і гаворкі быць не можа. Яна мусіць быць на тэрыторыі Беларусі. А паколькі нас яшчэ і ў суагрэсары запісалі, мы з Пуціным галоўныя ворагі ў свеце і суагрэсары. Кіраўніцтва Расійскай Федэрацыі, суадносячы ўсе факты, прыняло рашэнне, яшчэ раз падкрэсліваю, па маім настаянні, а не таму, што яны хацелі тут стварыць базу ядравай зброі, вярнуць нам энную колькасць. Не буду называць лічбаў, я ўжо казаў, некалькі дзясяткаў самых сучасных ядравых боепрыпасаў. У НАТО, з прысутнасцю якога ўсё змагаецца Расія, пагрозы не праглынулі. 7 траўня падчас гістарычнай сустрэчы Святланы Ціхановскай і генеральнага сакратара Паўночнага альянсу Йенса Стольтенберга тэма супраціву прысутнасці ядравай зброі на тэрыторыі Беларусі таксама прагучала. Саюзнікі па НАТО заклікалі Беларусь спыніць свой саўдзел у расійскай вайне і выконваць міжнароднае права. Саюзнікі таксама асудзілі абвешчаны Расіяй намер размясціць на тэрыторыі Беларусі ядравую зброю і ядравыя сістэмы. Днямі Пуцін выказаўся пра гатовасць да мірных перамоваў з Украінай. Вядома, на ўласных умовах Украіна не ўступае ў НАТО, Расія не вяртае ёй акупаваныя землі. Пра ўсё гэта Пуцін распавёў у інтэрв'ю кітайскаму СМІ напярэдадні візіту ў Пекін. Як вядома, у Кітаі свая формула міру – прарасійская. Улад, што мы ўрэшце рэшт ведаем пра гэтую праверку тактычнай ядравай зброі ў Беларусі? Ну, мы ведаем, напрыклад, што 2 самалёты Су-25 перелетели з авіабазы ў Лідзе на авіабазу пад Менск у Мачулішчы. І таксама в ракетных войсках нейкія там рухі з тэхнікай адбываліся. У тым ліку чамусьці з РСЗО «Полонез». Так, которая нигде не было информации, что Полонез будзе выкарыстацца для тактычнай ядернай зброі, так, але ён належыць да стратэгічных сілаў, таму можа быць просто такая выстаўка тэхнікі, так, як бы рэклама. Все найлепшае, што ёсць паказаць. Вось гэтыя 2 самалёты. Навошта яны перагналі 2 самалёты з Ліды ў Мачулішчы? Это что, просто показуха? И это вот один элемент, который нам дагэтуль показали на видео. Нават невядома, ці гэта вот теперь было знято, ці раней калісьці. Ну, нешта кудысьці прилетела, короткая дистанция. Я ввогуле, можна разважаць, конечно, что там адбывалася у кабінах пілотаў, можа, яны пра нешта размаўлялі. Але калі уявіць сабе рэальнае выкарыстанне ядзернай зброі, то, конечно, ракеты гэта найбольш небяспечная носьбіт ядернай зброі. Яны хуткія, так? Яны хуткія, а самалёты, дагукавыя самалёты з некіруемымі бомбамі, которые скидываюцца. Ну, мы бачылі не так давно, якім чынам дзейнічала авіацыя і ПВО захаду в Ізраілі падчас атаку з Ірана, і збіта фактычна было ўсё. Таму кагосьці напугаць 2 Су-25 просто немагчыма. Зусім другое пытанне, гэта ці ёсць эта ядерная зброя на тэрыторыі Беларусі. І зусім трэцяе пытанне, куды Лукашенко ўцягвае Беларусь як краіну, і якія наступствы такіх захадаў. Это ўжо 3 розныя пытанні. Так, па чарзе, так, ці ёсць ядравая зброя на тэрыторыі Беларусі? Бо да гэтага моманту ніводнага фота, відэа, доказу таго, што ядравая зброя прысутнічае на тэрыторыі Беларусі, няма. Ёсць толькі вось што. Заходнія медыі публікавалі спадрожнікавыя здымкі з сістэмы Максар, дзе бачна, што артылерыйскія склады каля Асіповічаў, частка з гэтых артылерыйскіх складоў, яны былі адноўлены. Там нават дахі памалявалі, паставілі нейкую дадатковую там сістэму калючых дротаў, так, раскапалі там падыходы, КПП поставілі, бачна, што ёсць змены. А рэшта там дахаў, яны так як былі, там старыя, брудныя, так і засталіся. То есть штосьці там адбылося. Але ці тое, што мы ведаем, ці та інфармацыя, якая ёсць, яна сведчыць пра тое, што ядравая зброя дакладна ёсць у Беларусі, ці не? Не, гэта не сведчыць, конечно. Няма ніводнага доказа таму, што ядерная зброя ёсць на Беларусі. Тэарэтычна яна можа там быць, і па праўдзе гэтай базы пад Асіповічамі гэта першы аб'ект, который выглядае са здымкаў, выглядае так, як павінна выглядаць тэрыторыя, на которой захоўваецца ядернае оружие. Перыметр адпавядае.
Але ёсць іншыя рэчы, которые абавязкова павінны быць выкананыя. Гэта наяўнасць абсалютна пэўных узброеных адзінак расійскіх, гэта спецсувязь, гэта ПВО ПРО. Расійскі, памінат расійскі. Конечно, я ж кажу, што Расія кантралюе ту ядерную зброю, і кожны раз, калі Лукашенко кажа пра тое, што яны будуць разам вырашаць, ці будзе ён вырашаць, кожны раз это выклікае нервовую рэакцыю Крэмля, і яны это знеўпраўджваюць. Таму тэрыторыя сапраўды выглядае, і это першая тэрыторыя, першая пляцоўка, которая адпавядае знешне нормам для захоўвання ядернай зброі. Все папярэднія вкіды інфармацыі, калі інфармацыя прыходзіла в медыях, што зброя ўжо ў Беларусі, што нешта прыбыло, мы, ввогуле, ніхто не бачыў нічога такога, чтобы адпавядала, куды яна павінна прыйсці. Так, сапраўды, вагоны, мы ведаем, як выглядаюць вагоны, которые адпавядаюць для перавоза такога класу небяспечных рэчаў. Сапраўды, група ў Маскву ездзіла з чыгуначнікаў, которые там чамусьці навучаліся. І сапраўды это вагоны в'язджалі, але ніхто не бачыў не тое, што в гэтых вагонах, ці нешта выгружалася з гэтых вагонах, падобна ніводнай нават балванкі падобнай, ці там скрынку некую хтосьці адкрыў. Ніводнага доказу таго, што ядерная зброя ёсць 100% на тэрыторыі Беларусі, няма. Цікава, што нават падчас візіту Святланы Ціханаўскай у НАТО у камюніке, якое агучыла прэс-служба генеральнага сакратаря, там было такое сфармуляванне, што, маўляў, НАТО выступала супраць таго расійскіх намераў размясціць ядравую зброю, ядравую сістэму ў Беларусі. То есть намераў. То есть яны таксама не ўпэўненыя до конца, альбо яны ведаюць, што гэтай зброі няма. Тут паставім коску, я прапаную паслухаць адно цікавае меркаванне вось на гэту тэму і праз хвілінку працягнем. Цікавую версію наконт ядравай зброі ў Беларусі прадставіў канадскі прафесор Джуліан Спенсер Черчилль. Гэта спецыяліст па ядравай зброі з універсітэту Канкордыя, аўтар парталу Real Clear Defense, які звязаны з амерыканскім Пентагонам. Учора я гадзіну з ім размаўляў на гэту тэму, і вось ягоная галоўная думка. Каля году таму пачалася гэтая дыскусія, і стала зразумелым, што Беларусь можа зрабіцца цэллю ядравага адказу ў выпадку, калі Расія нанясе удар ядравай зброі па Украіне. Каб абараніць рэжым Лукашэнкі, Пуцін размясціў ядравую зброю ў Беларусі. Гэтым ён выслаў сігнал, што расійскія хаўрушнікі не будуць пакінутыя Расіяй у выпадку ядравай атакі. Напрыклад, для такіх дзяржаваў, як Іран, каб наўпрост запэўніць іх. Бо Расія, па сутнасці, вельмі ненадзейны хаўрушнік. Калі вы хочаце абмеркаваць, як выглядалі б ядравыя цэлі НАТО ў Беларусі, то гэта найхутчэй былі б вайсковыя аб'екты. Падчас халоднай вайны амерыканскі міністр абароны Роберт Макнамара пастуляваў, што савецкі рэжым трымаецца на КДБ і ахоўваецца войскам, і таму цэлямі ядравага ўдару НАТО быў не савецкі народ, а цэнтры прыняцця ваенных рашэнняў, размешчаныя побач з разнастайнымі аб'ектамі спецслужбаў, МУС, КДБ, ГРУ. Нешта падобнае адбываецца і цяпер. Лукашенка і тыя службы, якія абараняюць рэжым, будуць мішэнямі. Атакі на гарады не будзе. His military units that would be protecting his regime would be the ones targeted. There would be no attack on a city. Улад, Расія размясціла ядравую зброю ў Беларусі, каб абараніць свайго саюзніка Лукашэнку. Так лічыць канадскі прафесор, так? Можа быць, не Лукашэнку, але тэрыторыю, вось ёй жа тэрыторыя патрэбная Беларусі, каб пагражаць, так? Што ты думаеш пра вось такое меркаванне? Згодны з ім ты ці не? Часткова, потому что трэба разумець, што для Пуціна, для Кремля беларусы такія ж самыя здраднікі, як і украінцы. Для іх беларускі народ... А не расейцы? Для Кремля? Беларусы. Для Кремля, так. Нет, для Кремля Беларусь з'яўляецца тэрыторыяй, которая ім патрэбна як плацдарм, была патрэбна і ўжо выкарыстана для агрэсіі супраць Украіны. І таксама, калі думаць пра планаваныя акты агрэсіі далі на захад супраць НАТО, то яны магчымыя фактычна толькі з тэрыторыі Беларусі. І праўда ёсць у тым, што уцягнуўшы Беларусь у гэтую вайну, альбо задэклараваўшы намер размяшчэння ядзернай зброі, калі ўявіць, што удар ядернай зброі адбудзецца з тэрыторыі Беларусі, то адказ прыйдзецца не па Расіі, таму што гэта выключае ўжо іншага маштабу ядерную вайну. Адказ прыйдзецца па Беларусі. І тут мы кажам пра тое, што робіць Лукашенка і куды ён всягвае Беларусь і беларускі народ.
Нават калі уявіць, што удар адбудзецца з тэрыторыі Расіі, то сапраўды адказ, каб не біць па Расіі, можа адбыцца па Беларусі. Такім чынам, тое, што беларускі народ задэклараваў у першыя літаральна гады сваёй незалежнасці у парламенце, у Верховным Савеце, гэта без'ядзерны статус і нейтралітэт, потому что беларусы уже наеліся войнаў і просто кансенсус беларускага народа мы это бачым і ў сацыялагічных апытаннях, которые сэнс праводзяць. Людзі тотальна не ўспрымаюць удзел Беларусі ў вайне. 93% беларусаў ніяк не хочуць удзела Беларусі ў вайне, а іх туды ўцягваюць. І нават калі фізічна беларускія войскі нікуды не пойдуць, але з тэрыторыі Беларусі адбудзецца удар ядзернай зброі, то адказ будзе па тэрыторыі Беларусі. І Крым гэта задавальняе, таму што Влад, адказ, прычым, наколькі я зразумеў канадскага прафесара, адказ будзе па аб'ектах сілавікоў, то есть КДБ, што это можа быць, Губазік, МУС, унутраныя войскі і так далей. Менавіта па беларускіх аб'ектах. У наших сценарыях таксама мы прапісваем аб'екты, которые могуць быць, і натуральна ніхто не збірае, сярод гэтых аб'ектаў няма гарадоў і цывільных аб'ектаў, але гэта такі крайні сцэнарый, калі ну, не дай бог адбудзецца горшае і з тэрыторыі Беларусі пачнецца новая расійская агрэсія. Пытанне палітычнай адказнасці, чалавечай адказнасці рэжыму, который прайграў у 2020 годзе і не сышоў, атрымаўшы падтрымку Пуціна, застаўся і за гэта мусіць выконваць загады Крымля, уцягваючы Беларусь у вайну, падстаўляе цэлы народ пад экзістэнцыянальныя пагрозы. І ўжо удар у адказ па тэрыторыі Беларусі выключа сітуацыю, которая можа прывесці проста Беларусь да тэрыторыі, которая непрыгодна для жыцця. І гэта цалкам задавальняе Пуціна, таму што вырашаюцца адразу некалькі пытанняў. Няма удара ў адказ па тэрыторыі Расіі, ідзе удар па адказ па Беларусі, которую яны бачылі ў 2020 годзе Беларусь, яны разумеюць, што эта краіна не застаецца з Расіяй. Беларускі народ зрабіў свой выбар на карысць незалежнасці, і натуральна і гістарычна і ментальна ёсць часткай захаду. Таму вырашэнне гэтай праблемы па фактычна знішчэнню перспектываў для беларускай нацыі, яно адпавядае Пуціну. Так, калі я вчора размаўляў з прафесарам Спенсером Чэрчылем, то я зразумеў, што хутчэй за ўсё сярод экспертаў на захадзе гаворка ідзе вось пра які сцэнар, што калі б Расія выкарыстала ядравую зброю па тэрыторыі Украіны, неважна ці з тэрыторыі Расіі, ці з тэрыторыі Беларусі, адказ мог бы, это адзін з варыянтаў. Другі варыянт это флот, удар па расійскім флоце на Балтыцы ці на Чорным моры. Адзін з варыянтаў быў удар па тэрыторыі Беларусі. Чаму? Ён даволі бяспечны для НАТО. Таму што гэта саюзнік Расіі, гэта не тэрыторыя Расіі. Для Расіі гэта не агрэсія супраць Расіі. Хаця Лукашенко крычыць, што будуць абараняць Беларусь так як Расію, так? І гэты удар першы, ён быў бы канвенцыянальны. Папросту таму, што ў НАТО амаль што няма тактычнай ядравай зброі. Это было папереджанне. Так што не рабіце далейшых крокаў. Всё, спыніцесь на гэтым. Ну, фактычна, это то, што кажа Айсэнс, і сапраўды першае, зноў жа, мы кажам пра самы горшы сцэнар, калі вельмі это гіпатэтычны. Дай бог, каб этого ніколі не адбылося, але першы удар сапраўды можа быць канвенцыянальнай зброяй, так, таму што ніхто не хоча на захадзе распальваць ядзерную вайну, ніхто не хоча падпальваць яе, але калі адбудуцца зусім кепскія сцэнары і удар адбудзецца па тэрыторыі НАТО, па тэрыторыі Еўрапейскага Саюзу, то тады адказ можа быць зусім іншы. І калі з тэрыторыі Беларусі такія рэчы паляцяць, а значыць, што тады зброя ядзерна там ужо ёсць, то натуральным чынам будзе знішчэнне гэтых складоў і установак запуску і цэнтраў прыняцця рашэння. Так, Улад, я прапаную яшчэ паслухаць адно меркаванне цікавага эксперта, гэта былы вайсковец польскі, генерал, і пасля гэтага мы яшчэ коротка вернемся да нашай тэмы. Пра адпорнасць беларускага жаўнера і самога Александра Лукашэнкі на удзел у расійскай вайне прапаную паслухаць польскага дывізійнага генерала ў адстаўцы Леона Камарніцкага. Ён цікавіцца Беларусі, а ягоная маці родам з Кобрыня. Росіяне могуць ударыць, але ударzyć Магчыма, з боку Расіі уздоўж Балтыкі. Гэта магчыма. Расійцы могуць ударыць. І ударыць таксама з Беларусі. Могуць таксама і яны ударыць, цягнуць у гэта Беларусь. І гэта ізноў пытанне адпорнасці Лукашэнкі і беларускага народу. Калі ён, на мою думку, не будзе атаясамлівацца з гэтай вайной ва ўкраіне, то не будзе. Беларусы гэта не толькі нашыя браты, але і для украінцаў. Складана уявіць сабе, каб беларуская
беларускае грамадства пайшло на гэтую вайну з Украінай. І Лукашенко, на маё меркаванне, не наважыцца, як і дагэтуль, менавіта таму, каб беларускае войска уцягнуць у гэтую вайну і беларускае грамадства. Бо, уцягваючы беларускую армію ў гэтую вайну, уцягнуў бы і грамадства. Ён гэта разумее і, на маю думку, ужо быў бы на мяжы кантролю сітуацыі, і гэта было б ягонае апошняе ратунковае кола. І нанёс бы сабе, паводле маёй ацэнкі, смяротны удар. Беларускі жаўнер-прызыўнік з народу, ён не мае усялякай індактрынацыі. Яго таксама не можна пераканаць, на мою думку, каб пайшоў сабе на вайну. Так. Таму я не чую аніякай пагрозы ані з нашага боку, ані з боку Украіны. Багата адпорнасці, багата. А яшчэ менш правдападобна, каб вырушыў на краіны Балтыі, бо гэта ўжо ўвогуле. Ну, чым бы гэта Літва пагражала Беларусі? Miałaby zagrażać Litwa, Białorusi, tak. Генерал Леон Камарніцкі заявіў, што калі б Лукашенко прыняў такое рашэнне, ну, в сэнсе, калі б ён быў вымушаны гэта зрабіць, ён бы нанёс сабе сам смяротны удар. Ці ты згодны з такім меркаваннем? Так, я згодна з гэтым. І гэта частка адказу на пытанне, чаму беларускае войска не ўступіла ў вайну разам з расійскім. І гэта частка той аргументацыі, которую Лукашенко мог выкарыстоўваць у Крымлі, каб як аргумент, што беларускае войска не можа далучыцца, не патрэбна яго далучаць. І для Расіі больш карысна прамысловая вытворчасць Беларусі для вайну і плацдарм. Таму, конечно, это можа быць. Я таксама згодны з ацэнкай беларускага народу. І сапраўды у нас призывное войска, і зноў жа наша апошняе социологічнае даследаванне, которое мы толькі што закончылі, яны яшчэ будуць прэзентаваныя. Толькі 29% беларусаў лічаць, што НАТО несе пагрозу для Беларусі. Это з улікам той прапаганды, которая зараз адбываецца, гэта вельмі нізкі паказнік. А лічаць захад і суседнія краіны рэальнай небяспекай увогуле на маргінесе. То бок людзі не ўспрымаюць прапаганду, яна не спрацоўвае. Людзі не лічаць ні Літву, ні Польшу, ні НАТО небяспечным. І таму лічыць, што такі народ нематываваны будзе і который не жадае ўдзельнічаць у вайне. Зноў жа, ёсць розная група падтрымкі сімпатыянтаў расіянам і украінцам, але нават калі мы нашым пытанні мы пытаемся пра стаўленне да розных народаў, то абсалютная большасць пазітыўна ставіцца да украінцаў. То бок не дасягнулі той мэты, чтобы нават песімізаваць украінцаў гэтай вайной. Такім чынам беларускі народ, па-першае, зноў жа вяртаючыся ў 2020 год, выбар зроблены, ёсць вектор руху і ёсць как бы адкладзеная перамога, і гэта сітуацыя, в которой беларускі народ апынуўся не па сваёй волі. І это зусім адрознівае беларусаў ад расіян. Так, выбар беларускага народу зроблены трывала. Яму перашкаджаюць закончыць рэалізацыю свайго выбару. Улад, вось гэтым пазітыўным акцэнтам я прапаную скончыць нашу сённяшнюю размову. Дзякуй табе за інтэрв'ю. А мы працягнем тэму ў нашым сюжэце. Зменім крыху ракурс. Святлана Тихановская выступіла ў Літве, дзе прадставіла 3 сцэнары развіцця падзеяў для Беларусі. Беларусь грае важную ролю ў бяспецы ўсяго усходнееўрапейскага рэгіёну, да таго ж беларусы зацікаўленыя ў перамозе Украіны ў вайне. З такімі тэзісамі Святлана Тихановская выступіла ва універсітэце ў літоўскім горадзе Каунас. Тихановская прадставіла 3 магчымыя сцэнары дэмакратычных пераменаў. Юлія Лабанова падрабязней. По цели 501, 20 снарядов, огонь! 20 снарядов, огонь! Бяспека ва ўсходняй Еўропе. Ад пачатку паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну яна стала выклікам не толькі для дзяржаваў Балтыі і Польшчы, але і для ўсяго еўразвязу. Будучыня рэгіёну цесна звязаная з лёсам Беларусі. Пра ролю нашай дзяржавы ў захаванні міру Святлана Тихановская павяла ў Каўнаскім універсітэце Вітаўта Вялікага. Пуціну патрэбны Лукашенко, каб захаваць кантроль над Беларуссю. А Лукашенку неабходны Пуцін, таму што ён адзіная гарантыя захавання ягонай улады. Толькі за апошнія 3 гады пры Лукашэнку захад сутыкнуўся з міграцыйным крызісам і ядравым шантажом, а Украіна зазнала ўварванне расійскіх войскаў з беларускай зямлі. Цяпер з тэрыторыі Беларусі не ляцяць ракеты, і беларускае войска наўпрост не ўдзельнічае ў вайне. Аднак рэжым на ёй зарабляе. Доля айчынных прадпрыемстваў пераарыентавала прамысловасць пад расійскія вайсковыя патрэбы.
Відавочна, што рэжым у Менску не зменіцца добраахвотна і заўжды будзе пагрозай для нашых суседзяў, пакуль існуе Расія. Беларусь мае рашучае значэнне для Расіі, але гэта таксама яе самае слабое звяно. Без Беларусі яна не зможа пагражаць Польшчы ці Літве, а вывод Беларусі з гэтай вайны можа змяніць увесь баланс сілаў. Перамены ж, на думку дэмакратычнай лідаркі, магчымыя. Найверагодней яны адбудуцца паводле аднаго з трох сцэнароў. Першы прадугледжвае перамогу Украіны ў вайне з Расіяй. У гэтым выпадку Беларусь атрымае яшчэ адзін гістарычны шанец. Лукашенко не зможа ўтрымаць уладу пры слабым Пуціне, таму ў інтарэсах беларусаў дапамагчы украінцам выйграць вайну. Мы разумеем, калі Украіна пераможа, гэта адкрые вакно магчымасцяў для нас. Але таксама змены ў Беларусі дапамогуць Украіне перамагчы і стануць вялікім ударам для Пуціна. Дыктатары таксама гэта разумеюць, таму Лукашенко намагаецца здушыць любыя спробы супраціву і праявы салідарнасці. Нашая краіна цяпер жыве ў атмасферы тэрору. Другі сцэнар – дасягнення кампрамісу з Пуцінам, што замарозіць канфлікт. Аднак у гэтым выпадку існуюць наступныя рызыкі. Статус-кво ў Беларусі захоўваецца, і Беларусь застаецца пад кантролем Расіі. Абодва дыктатары маюць час кансалідаваць сваю ўладу і падрыхтавацца да новага нападу. Такая памылка небяспечная не толькі для незалежнасці Беларусі, але і для міру ў рэгіёне. Трэці сцэнар прадугледжвае перамены яшчэ да перамогі Украіны ў вайне. На думку Ціханаўскай, рэжым Лукашэнкі не такі стабільны, якім падаецца. Мы не ведаем, што можа быць трыгерам. Эканамічны крызіс, грамадская незадаволенасць ці раскол элітаў. Нават адсутнасць дыктатара на пэўны час стварае вакуум улады і паралізуе сістэму. Гэтыя змены могуць стаць пераломным момантам. Пры наяўнасці такога трыгеру шмат што будзе залежаць ад рашучасці беларусаў і іх еднасці, а таксама здольнасці дэмакратычных сілаў змабілізаваць грамадства. Цяпер, адзначыла Святлана Ціханаўская, ейная каманда працуе над тым, каб прапанаваць беларусам годную альтэрнатыву рэжыму Лукашэнкі і рускаму міру у выглядзе аб'яднанага пераходнага кабінету і каардынацыйнай рады. Кожны дзень я асабіста праводжу зум-званкі з беларусамі. І ведаеце, я не адчуваю ў іх ніякага адчаю. Людзі рыхтуюцца да новага акна магчымасцяў унутры краіны. Што праўда, варта не забываць, расколам эліт і эканамічным крызісам у Беларусі можа таксама скарыстацца Крэмль. Як адзначыла выданне «Беларусь-Інфокус», генеральны сакратар НАТО Йенс Столтенберг, хаця і выказаў Святлане Ціханаўскай гатовасць наладжваць дачыненне з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, Паўночна-Атлантычны альянс наўрад ці возьме ўдзел у тым, каб дапамагчы Беларусі змяніць статус-кво. Затое, паводле выдання «Ла Рэпубліка», у НАТО абмеркавалі сцэнат уступіць у вайну на баку Украіны ў выпадку, калі войскі Лукашэнкі непасрэдна будуць уцягнутыя ў вайну, распачатую Крамлём. Абвастрэнне сітуацыі на беларуска-польскай мяжы. Вялікая група мігрантаў прабавала прарвацца ў Польшу. Кароткае відэа без каментароў.
ЗША не пакінуць Украіны. Дзяржаўны сакратар Злучаных Штатаў Энтані Блінкен меў у Кіеве насычаную праграму. Ён прыехаў ва Ўкраіну з неабвешчаным візітам менш як праз месяц пасля пастановы аб дапамозе ЗША памерам у $61 мільярд. Блінкен паказаў, што гэтымі сродкамі падтрыманне Злучаных Штатаў для Ўкраіны не абмежуецца. Хіба не дарма, пакуль Блінкен быў у Кіеве, Путін сказаў кітайскаму агенцтву Сіньхуа, што Расія гатовая да перамоваў. Ветэрану піца, спевы ў бары і абвяшчэнне дадатковай вайсковай дапамогі ўкраіне ад ЗША на $2 мільярды. Візіт дзяржаўнага сакратара Злучаных Штатаў Энтані Блінкена ў Кіеў атрымаўся эфектным. Мы дамо дадатковыя $2 мільярды замежнага вайсковага фінансавання ўкраіне. Мы аб'ядналі гэта ў першы ў сваім родзе фонд абарончых прадпрыемстваў. Гэтыя сродкі прызначаныя на хуткае наданне ўзбраення, інвеставанне ва ўкраінскі абаронча-прамысловы комплекс і закуп абсталявання ў іншых краінах, апроч ЗША. На прэс-канферэнцыі Блінкен асобна выказаўся пра паветраную абарону. Мы засяродзіліся ў нашых размовах у дэталях у працы, якую робім, на тым, каб знайсці больш сродкаў паветранай абароны і даставіць іх ва Ўкраіну. І я магу вам сказаць, што для нас гэта тэрміновае і прыярытэтнае пытанне. У часе візіту Блінкена ў Кіеў Bloomberg са спасылкаю на свае крыніцы напісаў, што Белы дом разглядае магчымасць перадаць Украіне дадатковы зенітна-ракетны комплекс «Пэтріат». Паводле той жа крыніцы, даць чарговую сістэму «Пэтріат» таксама гатовая Нямецчына. Я знов-таки сподіваюся на те, що мовиться про політичні військові гарантії з боку Сполучених Штатів щодо передачі ЗРК «Петріот» Німеччини замість того, який буде передано українській стороні. Энтані Блінкен прыехаў у Кіеў менш як праз месяц пасля галасавання ў Кангрэсе ЗША за пакет дапамогі ўкраіне на $61 мільярд. Неабвешчаны візіт высокапастаўленага амерыканскага палітыка адбыўся ў часе новага наступу расійскай арміі на паўночным усходзе краіны. Сам візит високопосадовця Сполучених Штатів на момент різкого загострення наступу країни-окупанта і її Збройних сил – це свідчення подальшої і військової, і політичної підтримки Сполучених Штатів. Заяви Блінкена досить жорсткі щодо планів Російської Федерації розширити театр бойових дій. Заяви далеко не дипломатичні. Він чітко дав зрозуміти, що Сполучені Штати будуть і в подальшому підтримувати Україну. Блінкен прыехаў у Кіеў цягніком. Працоўны абед з міністрам замежных справаў Украіны Дмітром Кулебам прайшоў у адкрытай ветэранам вайны піцэрыі «Ветэрану піца». Увечары таго ж дня Энтані Блінкен выйшаў на сцэну кіеўскага бару «Барман Дыктат» і з гітарай у руках праспяваў песню Ніла Янга «Keep on rocking in the free world», што значыць «Працягвайце радавацца жыццю ў свабодным свеце». Якби Блінкен частіше приїжджав і пригощався піцею і відповідно співав пісень, я вважаю, що і характер військово-технічної співпраці був би значно прискорений, ніж той, що, на жаль, ми спостерігали протягом останніх півроку. На наступны дзень палітык разам з Дмітром Кулебам усклаў кветкі да сцяны памяці загінулым. Падчас візіту ў Кіеў Блінкен паведаміў, што прэзідэнт ЗША Джо Байден верагодна сустрэнецца з Владзімірам Зеленскім бліжэйшымі тыднямі. Грузія падае ў лапы Крамля, нягледзячы на дзесяткі тысяч пратэстоўцаў, якія цэлы месяц выходзяць на вуліцы грузінскіх гарадоў, парламент Грузіі ўсё-ткі прыняў гэтак званы расійскі законапраект. Падзею ў Тбілісі лічаць выразным крокам у рускі мір, а еўразвяз і ЗША гатовыя перагледзець стасункі з Грузіяй. 84 галасы са 150. Парламент Грузіі ўсё-ткі прыняў скандальны законапраект аб празрыстасці замежнага ўплыву, які на вуліцах грузінскіх гарадоў называюць расійскім. Я пратэстую супраць на цяперашні момант расійскага ўраду, бо ён ужо прыняў расійскі закон. Мы кажам не Расіі, мы гаворым не ўсяму расійскаму, не расійскаму рэжыму. Законапраект прынялі, незважаючы на масавыя пратэсты, якія ўжо месяц трываюць у розных гарадах краіны з удзелам дзясяткаў тысячаў чалавек. На праспекце Руставелі ў Тбілісі, дзе месціцца будынак парламенту, прыняцце законапраекту ў трэцім, канчатковым чытанні сустрэлі гулам, свістам і стукам. Пачаліся затрыманні пратэстоўцаў.
Усяго некалькі месяцаў таму Грузія сталася дзяржаваю кандыдаткаю на ўступленне ў еўрапейскі звяз. Але хіба гэтым разам празаходнія сілы краіны прайгралі кіроўнай партыі грузінская мара і яе заснавальніку, прарасійскаму мільярдэру Бидзину Иванишвили. Принятие этого закона со стороны правительства грузинской мечты – это декларация того, что их не интересует евроинтеграция, что они практически становятся спиной к Европе и чисто, так сказать, формально остаются кандидатами в члены Евросоюза. Так что ясно, что никакого прогресса при этом правительстве не будет. Летась урад Грузіі ўжо спрабаваў прасунуць законапраект аб замежных агентах, як яго называюць, калькуючы з расейскай. Тады праз масавыя пратэсты парламент яго адхіліў. Сёлета ж грузінская мара меркаваннем пратэстоўцаў пагрэбавала. Это продолжение пути, который уже наметился в последние годы, особенно после начала российского вторжения в Украину. Но это такая веха очень важная, когда ясно, что принятие закона означает, что Грузия вступила на путь, скажем, в российский мир, в русский мир так называемый, и, естественно, на путь консолидации авторитаризма. Паводле законапраекту, недзяржаўныя арганізацыі з замежным фінансаваннем больш за 20% будуць рэгістравацца як, цытата, арганізацыі, што праводзяць інтарэсы замежнай сілы. Асабіста я даследнік. Я даследую гісторыю СССР у адной з няўрадавых арганізацыяў у Тбілісі. І сёння, пасля таго, як яны прынялі закон, я лічуся тут замежным агентам. Я стаю тут як замежны агент. Прэзідэнтка Грузіі Саламе Зурабішвілі мае намер накласці вета на законапраект. Зрэшты, пераадолець яго парламент здолее большасцю галасоў. Змена курсу з прарасейскага найбольш імаверная са зменай ураду. Парламенцкія выбары ў Грузіі адбудуцца ўжо ў кастрычніку гэтага года. Дарагія сябры, гэта ўсё на сёння ў прасвеце. Я заахвочваю вас шукаць нашу праграму на сайце Белсата, а таксама на YouTube-канале Белсат News. Для вас працавалі я, Сергей Пеляса, і вся каманда нашай праграмы. Бывайце і убачымся роўна праз тыдзень у наступны чацвер ад 21:30 паводле менскага часу.